Привычка да гвалту, привычка цярпець гвалт. Но я думаю, што гэта карані гэтага куды глыбейшыя. Мой дзед нарадзіўся 1878 годзе. Адпаведна, ягоныя бацькі выраслі, ну і адпаведна і другі дзед, і бабкі вырасцілі людзі, которые помнілі прыгоннае права. Помнілі, што можна мець рабоў, і это нормально. І адпаведна, вось гэтая савецкая сістэма, она лягала на традыцыі колішняга прыгона, на царскі каланіялізм, на падзеі тых бясконцых рэвалюцый і всего того, што адбылося 100 гадоў назад, і это было проста лагічным працягам. Сказаць, што вось гэта савецкая звычка, а гэта дасавецкая, сказаць цяжка. Гвалт быў манаполіяй дзяржавы. Вось гвалт – это была манаполія чынавенства. Вось любы там кіраўнік ЖЭСа, любая вахцёрша, там любы, я не ведаю, вартаўнік, вось у іх была манаполія на гэты гвалт. Вось калі цябе абражае там вахцёр, там абражае тэхнічка са школьных гадоў, это нормально. Калі яна магла там ганяць дзяцей там швабрай, крычаць на іх. Гвалт была манаполія настаўнікаў, вось настаўнікі маглі казаць. Часы майго дзяцінства дарослыя гаварылі з дзецьмі выключна ў загадным тоне. Сядь, ляж, встань, толькі такім тонам. І гэта была манаполія старэйшага пакалення. Дзіцё, адпаведна, не магло адказаць чым-небудзь такого кшталту. І вось гэта культура гвалту іерархічная. Калі чым вышэйшая пасада, тым яму дапускаецца большы гвалт беспакарана, нематываваны гвалт, прычым безапеляцыйна, без магчымасці аспрэчыць, вось гэта засталося. Уваходзіш у метро, пакажыце сумачку. І ў цябе няма ні часу, ні жадання, ні ўнутранага ўжо этого пратэста. Ты просто падпарадкаваешся гэтым абставінам, аддаеш сваю сумачку, цябе сустракаюць неветлівыя, суровыя мытнікі на межах, ты пропускаеш міма вушэй окрыкі тэхнічак, вахцёраў, таму што так прайшло тваё дзяцінства, і ў цябе няма ні часу, ні жадання, ні ўжо ўнутраных сіл з гэтым змагацца. І гэта, конечно, резка кантрастуе, калі вяртаешся з іншых краінаў. Вот, скажем, в берлінскім метро няма кантролю. Няма тых турнікетаў, якія б'юцца па нагам. Это так дзіўна. Ты заходзіш, нікога няма, сядаеш, едзеш, выходзіш, і нідзе ніхто ні на якім этапе цябе не кантраліруе. Это, конечно, ўражвае. А тыя, хто адсюль не выязджаў, тыя, хто тут жывуць, лічаць, што это норма.